Неўзабаве краіна для жыцця адкрывае ў Польшы дзіцячы летнік для самых уразлівых беларускіх і украінскіх дзетак, чые бацькі у турмах або на фронце. Для тых, каму больш няма адкуль чакаць дапамогі. Краіна для жыцця звяртаецца да ўсіх, хто мае магчымасць падтрымаць летнік для адаптацыі беларускіх і украінскіх дзяцей у іншым грамадстве. Важная справа, бо нават у дарослых порой опускаются руки. Усё тайнае раней ці пазней становіцца выяўным і ў пэўны момант абавязкова выходзіць на паверхню. Я не ведаю дакладна, чы саспеў момант распавесці вам пра аднаго знакамітага уёбка, але ўсё ж такі зраблю гэта менавіта сёння. Давайте прыўрочым гэтую падзею да чарговай гадавіны дзяржаўнага перавароту і незаконнага захопу ўлады, у якім гэты амапавец прымаў актыўны удзел і зараз памагае бандыту Лукашэнцы яго утрымліваць. Шмат хто з нас памятае, што 6 мая 2020 года Пачвара у якасці ўзмацнення ДАІ прымаў удзел у затрыманні Сергея Ціхановскага. Сергей! Не, бить не надо! Пасля выхада гэтага відэа Кабанаў на жывом куражы піша пост у Ютубе на нашай старонцы у сообществе, які я зараз задавальненнем агучу. Знакомьтесь, говнюк обыкновенный, мозгов что в голове, что в кулаке. Прошу помочь опознать. Есть предположение, что это преступник, так как не представился и не предъявил документов при задержании Сергея Тихановского и угрожал применить физическую силу. Раскидывайте по сетям, надо опознать мразь и сделать его знаменитой. Да. Зараз уявіць сябе, што такія посты былі магчымы ў Беларусі, нешта па-за межамі разумення. Дык вось, мы з Кабанавым ведалі гэтага амапаўца як цярпілу, бо ён напісаў на мяне заяву, быццам бы я яго абразіў. Хаця я на той момант, калі выйшла гэты пост, я сядзеў у Ючу Берасці і напісаць нічога не мог. Клічуць гэтага нелюдзя Віталя Мікалаевич Аўтушэнка. Судовы аддзел Кастрычніцкага района горада Магілёва вынес рашэнне спагнаць з мяне і Кабанава для Віталькі 1500 рублёў. Ковід, канешне, згуляў на руку лукашысцкім фашыстам, і яны даволі доўгі час хавалі свае пысы за медычнымі маскамі. Але прыйшоў час зняць маску з Віталі і распавесці, як кажуць на зоне, за яго і за ягоны клан. Віталя нарадзіўся ў 1986 годзе і пачынаў службу як дазнаўца аддзела дазнання папярэдняга следства Крычаўскага рауса. Пасля таго, як следчы камітэт быў выдзелены ў асобную структуру, пуці Віталі і кар'ера следчага разышліся. Кажуць, што праз недастатковы інтэлектуальны ўзровень Віталю прыбралі са следства і перавялі ў АМАП на пасаду камандзіра групы. Бацька Віталіка, Мікалай Ягоравіч Аўтушэнка, яшчэ да 2021 года працаваў кіроўцам у будаўнічым трэсце нумар 12. Міліцэйскія сводкі сведчаць аб тым, што ў сям'і Віталіка не ўсё было добра, не ўсё было гладка, бо Мікалай Ягоравіч збіваў сваю жонку, маці Віталіка, магчыма, на вачах у Віталькі. У 2016 годзе нават мусара зафіксавалі, што Ягор Мікалаевіч, будучы на падпітку і з'яўляясь ініцыятарам канфлікту, ударыў жанку кулаком па спіне і па шые. За гэта яму прысудзілі штраф. Як часта адбываўся гвалт, невядома, але магчыма, што Віталя быў
сведкам гэтага гвалту, што і паўплывала на ягоную псіхіку і аказала непапраўную шкоду на фармаванне ягонай няспелай у той час асобы. То бок, цалкам магчыма, што дамашні гвалт падпіхнуў яго стаць чальцом мафіёзнай групоўкі МУС, што дазваляла яму адчуваць сябе ў, ну скажам так, бяспецы і мець якую-ніякую уладу над іншымі людзьмі. Псіхічныя працэсы яны вельмі складаныя, таму мы можам толькі прадпалагаць. А яшчэ у Віталія ёсць брат. Гэта наогул чысты крымінальнік. Клічуць яго Мікола. Працуе ці працаваў, таму што любіць, як і бацька, кіроўцам, але не ў мусарні. Ягоныя ўчынкі несумяшчальны з знаходжаннем у шэрагах тагачасных мусароў, тагачасных мусароў, але я думаю, што гэта пакуль што. Праз дэфіцыт кадраў, я думаю, што і такіх, як Міколка, будуць набіраць. Фабула 2008 года. Автушенко Николай Николаевич, находясь на улице Фатина, ночью в городе Могилеве, будучи в стане алкогольного опьянения, не имея права управления автотранспортным средством, управлял автомобилем, был остановлен сотрудниками. Повторно в течение года после наложения административного взыскания, это аналогичное правонарушение. Ему дали тогда 7 миллионов штрафу, это $3200 и поправшие працы. Не ведаю, як наконт працаў, ці адбываў ён там, ці не. Але у 2011 годзе Мікола зноў трапляе у гісторыю рых-турых. Ноччу у 2011 годзе яго зноўку астанаўліваюць гаёвыя і зноў ён п'яны, зноў без дазволу ўпраўляць транспартам, але у гэты раз справа была прекращена на основании 29 артикула УПК за неимением состава преступления. Как вам? Хочешь такую файную маечку? Заходь у описание ролика. Там обо всем доведаешься. А у 2020 годзе Миколай Миколаевич, брат Виталика, як кажуць мусара, зарадзіў з нагі у твар жанчыне. Лёгкія цялесныя, не пацягнуўшыя расстройства здароўя, хуліганка, і зноў лёгка адзелаўся. Далі 3 гады за тэрміноўкай. Карацей кажучы, на зону Міколка так і не трапіў. Бачце, якія відавочныя перавагі, калі твая радня мусары. А зараз падумайце, калі тупы амапавец Віталя вырашае такога кшталту пытання: п'яны руль, хуліганка, збіццё жанчыны, удар у твар, то якія пытанні можа вырашаць мусар кшталту начальніка абласнога ўпраўлення ўнутраных спраў? Такі, напрыклад, як былы Саша Астрейка, ці цяперашні начальнік маскоўскага рауса Берасця Анатоль Калядзіш, які, дарэчы, калі служыў у Пінску, наладзіў гандаль наркотыкамі праз таксі. В городе Пинске действовало наркотакси. Специальные автомобили перевозили наркотики и реализовывали их в то место, куда указывали наркозависимые. І ему нічога за гэта не было. Разумееце? Менты, нереально круты, с ворами на ты, ды с блядями на ты. А чаму так? Усё верно. Таму што міліцыя Беларусі – гэта незаконнае узброенае фармаванне, якое дапамагае Лукашэнцы гвалтоўна утрымліваць уладу ў Беларусі. І таму я заклікаю усіх далучацца да вялікага збора на дроны для палка імя Кастуся Каліноўскага. Таму што гэтыя дроны, тыя, што мы з вами купім, выратуюць іхнія жыцці. А нам неабходна, каб нашы ваяры былі жывымі і здаровымі. Нам яшчэ прадстаіць разам з імі вяртаць Беларусь і гнаць быкоў. Такіх, напрыклад, як гэты Аўтушенка.
Вось такі расклад з гэтай сямейкай. Ну што, Віталя, зарабіў грошаў на прыстойных людзях? Як ты думаеш, ці варта было за 1500, каб вось гэта лайно тваёй не вельмі, ну, скажам шчыра, не вельмі прывабнай сям'і усплыла вось на паверхню? Ці ты думаў, што ковідная маска ўратуе цябе? Не, гэта так не працуе і не працуе ўжо даўно. Твой сын падрасце і абавязкова даведаецца, хто ты гэткі, што ты не свой, што ты пачвара і нелюдзь. Ці будзе яму сорамна і брыдка ад разумення таго, хто ягоны тата, я не ведаю, бо я не ведаю, як ты з жонкай яго гадуеце і чаму вы яго вучыце. Мне складана, ну шчыра кажу, складана уявіць, што такі, як ты, можа выхаваць годнага чалавека. Але спадзяюся, што твой сын будзе выключэннем і не стане нелюдзем, як яго тата і дзядзька Мікалай. Спадзяюся, Віталя, што ты не збіваеш сваю жонку на вачах сына, па прыкладу твайго бацькі. І яшчэ, Віталя, калі я вярнусь, гэта будзе хутка, у цябе для маёй сустрэчы павінна быць нешта. Невялікая сума ў 1500 рублёў, якую Кабанаў заплаціў табе па рашэнню суда. І гэта не абмяркоўваецца. Ну, тады пака. Ад Кабанава прывітанне. Ён быў натхнёны і малады, іх незалічона было. Ён на плошчы веў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў панад плошчаю дым. Ён спяваў, зруйнуем турму, яны спявалі за ім. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Амур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары.